Частка 11. Вось у паўднёвай Амерыцы, што недарма завецца зачараваным краем, мы маглі б перайсці ўброд раку, і маленькая рыбка забралася б Тайлеру ў урэтру. Рыбка гэтая ўвесь час пакрыта калючымі шыпамі, якія яна можа высоўваць і ўцягваць. Яна зачэпіцца шыпамі за сценкі мачаточніка Тайлера і прымецца закладку ікры. Ёсць столькі розных магчымасцяў правесці суботні вечар значна горш. Мы маглі б і пагорш абысціся з маці Марлы, кажа Тайлер. Заткніся, адказваю я. Тайлер кажа, што французскі ўрад мог бы нас выкрасці і схаваць у падземным комплексе ў ваколіцах Парыжа, дзе нават не хірургі, а наспех навучаныя лабаранты адрэзалі б нам павекі, каб праводзіць на нас выпрабаванні на таксічнасць новага аэразолю для загару. Такія рэчы здараюцца, кажа Тайлер. Пачытай газеты. Горш за ўсё тое, што я дакладна ведаю, што Тайлер задумаў наконт маці Марлы. Упершыню з таго часу, як я з ім пазнаёміўся, Тайлер зарабляе сапраўдныя грошы. Патэлефанавалі з Нордстрома і заказалі 200 брускоў мыла для твару, Тайлераў палёны цукар да калядаў. Яны прапанавалі аптовую цану ў $20 за брусок, і ў нас з'явіліся грошы, каб праветрыцца ў суботні вечар. Паправіць газавае ацяпленне. Схадзіць на танцы. Калі б у нас хапала грошай на ўсё, я б сышоў з працы. Тайлер дзейнічае пад шыльдай мылаварны завод на Папяровай вуліцы. Кажуць, што лепшага мыла ніхто ніколі не бачыў. Значна горш было б, кажа Тайлер, калі б ты выпадкова з'еў маці Марлы. Ледзь не падавіўшыся курыцай гуньбаў, якую я жаваў, я загадаў Тайлеру заткнуцца. Гэтую суботнюю ноч мы праводзім на пярэднім сядзенні імпалы 1968 года выпуску, якая стаіць на спушчаных шынах на паркоўцы для патрыманых аўтамабіляў. Мы размаўляем з Тайлерам, п'ем піва, і нам утульна на пярэднім сядзенні імпалы, бо яно шырэй, чым канапы, якія большасць людзей могуць сабе дазволіць. У гэтай частцы горада паркоўкамі заняты амаль усе вуліцы. Гандляры аўтамабілямі завуць машыны ў такім стане шпротамі. Усе яны стояць па $200, і днём іх можна купіць у цыганскіх хлопцаў, якія трымаюць гэты гандаль. Цыганы стаяць каля дзвярэй фанерных будак, дзе ў іх канторы, і кураць доўгія тонкія цыгары. Такія машыны любяць купляць старшакласнікі, каб разбіць іх ушчэнт, і больш ужо ні пра што не хвалявацца. Грэмліны, пейсеры, маварыкі і хорнеты, Пінта, пікапы International Harvester, адкрытая Камара, дастары і імпалы. Машыны, якія іх уладальнікі калісьці любілі, а потым выкінулі. Жывёлы на вадапоі. Нявесты, апранутыя ў сукенкі ад Гуцвіла, з чорнымі, чырвонымі і шэрымі бамперамі, з нарастамі на дне, якія ўжо ніхто ніколі не стане адскрабаць з пескаструменнай машынай. Аздабленне салону – пластык пад дрэва, пластык пад скуру і пластык пад хром. На ноч цыганы нават не замыкаюць дзверы гэтых машын. Фары машын, якія праязджаюць па бульвары, высвятляюць на момант цану, напісаную на велізарным, як экран панарамнага кіно, ветравым шкле імпалы. Гэта Амерыка. Цана $98. Знутры гэта выглядае як 89 центаў. 00,89. Патэлефануй Амерыцы па гэтым нумары. Большасць машын тут каштуюць не даражэй за $100, і ва ўсіх іх на ветравым шкле налеплена ўмова продажу. Браць як ёсць. Мы абралі імпалу, таму што калі прыйдзецца спаць у машыне ў суботні вечар, шырэйшага сядзення не знойдзеш.
Мы яму ў кітайцаў, таму што не можам паехаць дадому. Ці спаць тут, ці застацца да раніцы ў начным клубе. Але мы не ходзім у начныя клубы. Тайлер кажа, што гучная музыка, асабліва басовая партыя, парушае яго біярытм. Пасля таго, як мы наведалі дыскатэку ў апошні раз, Тайлер заявіў, што гучная музыка выклікае ў яго запор. Акрамя таго, у клубе амаль немагчыма размаўляць. Пасля пары шклянак кожны адчувае сябе цэнтрам сусвету, але на самой справе цалкам ізаляваны ад знешняга свету. Як труп у класічным англійскім дэтэктыве. Мы сёння ноччу спім у машыне, таму што Марла з'явілася сёння да нас дадому і пагражала выклікаць паліцыю, каб мяне арыштавалі за тое, што я зварыў яе маці. Потым Марла прынялася разбураць дом, крычучы, што я пачвара і людаед. Яна штурхала кучы Reader's Digest і National Geographic па ўсім доме. За гэтым заняткам я яе і пакінуў. Вось і ўсё. Пасля яе няўдалай спробы накласці на сябе рукі пры дапамозе ксанакса ў гатэлі Рыджэнт, я не веру ў тое, што Марла адважыцца выклікаць паліцыю. Але Тайлер усё ж вырашыў, што гэтай ноччу нам будзе лепей начаваць дзе-небудзь у іншым месцы. На ўсялякі выпадак. На ўсялякі выпадак раптам Марла падпаліць дом. На ўсялякі выпадак раптам Марла пойдзе і купіць пісталет. На ўсялякі выпадак раптам Марла ўсё яшчэ там. Я паспрабаваў сабрацца. Бледны твар месяца, міг турбуе зорку, сёе-тое лухта. Машыны пралятаюць паўз бульвар, я сціскаю бутэльку піва. Вялізнае стырно імпалы, не менш за 3 футы ў дыяметры. А патрэсканае вінілавае сядзенне кусае мяне за дуба праз джинсы. Тайлер кажа: «Раскажы мне яшчэ раз, што здарылася». Некалькі тыдняў я ігнараваў тое, што Тайлер спраўляў з маці Марлы. Аднойчы мы зайшлі ў Western Union, і я ўбачыў, як ён пасылае тэлеграму. Уся пакрылася маршчынамі. Кропка. Тэрмінова патрэбна твая дапамога. Клічнік. Тайлер паказаў клерку чытацкі квіток Марлы і падпісаўся яе імём, сказаўшы, што так, часам хлопцаў таксама клічуць Марламі. Калі мы выйшлі, Тайлер сказаў: «Калі ты мяне любіш, давярай, гэта не твая справа». Потым запрасіў мяне ў гарбанзо. Мяне спалохала не тэлеграма, а запрашэнне ў рэстаран. Тайлер ніколі не плаціў наяўнымі. Ён даставаў адзенне так. Заходзіў у гатэлі ці спартзалы і пытаўся ў аддзеле знойдзеных рэчаў. Гэта, вядома, лепш, чым Марла, якая крала джинсы з сушылак у пральнях і прадавала іх па $12 у секонд-хенд. Тайлер ніколі не еў у рэстаранах, а Марла не пакрывалася маршчынамі. Без ніякай прычыны Тайлер паслаў маці Марлы шакаладную скрынку вагой у 6 кілаграмаў. «Гэта яшчэ не самае дрэннае», – кажа Тайлер, седзячы ў імпале. «Гэта мог бы быць карычневы павук-пустэльнік. Ён упырсквае не яд, а страўнікавы фермент, які растварае ткані вакол укусу. Твая рука ці нага проста растане». Калі гэта ўсё здарылася сёння ўвечары, Тайлер дзесьці схаваўся. Марла ўварвалася без стуку, проста крыкнуўшы «тук-тук-тук». Я чытаў Reader's Digest на кухні і нават не варухнуўся. «Тайлер, ты дома?» – закрычала Марла. «Можна зайсці?» «Яго няма», – адказаў я. «Не будь ідыётам», – адрэзала яна. Я падышоў да дзвярэй. Марла стаяла з пасылкай Federal Express і сказала: «Мне трэба пакласці нешта ў тваю маразілку». Я пайшоў за ёй на кухню, гаворачы «не трэба». «Не трэба трымаць у мяне ўсялякую лухту». «У мяне няма маразілкі ў нумары», – сказала Марла. «Ты ж сам казаў, зайка, што магу карыстацца тваёй».
Я не казаў. Менш за ўсё мне хацелася, каб Марла пачала пераязджаць да мяне па частках. Яна распячатала пасылку, дастала пакет з чымсьці белым і пачала трэсці яго перад маім тварам. «Гэта не лухта», – сказала яна. «Гэта мая маці, так што адчапіся». У руцэ ў яе быў пакет для сэндвічаў, поўны таго самага белага рэчыва, з якога мы з Тайлерам рабілі мыла. «Горш было б», – кажа Тайлер, «калі б ты выпадкова з'еў змесціва аднаго з гэтых пакетаў. Прачнуўся б ноччу, выціснуў гэту белую кашу, дадаў каліфарнійскі цыбульны суп і з'еў з чыпсамі ці з броккалі». Мы стаялі з Марлай на кухні, і я маліўся, каб яна не адчыняла маразілку. «Што ты собіраешся рабіць з гэтым?» – спытаўся я. «Губы», – адказала Марла. «З узростам яны западаюць у рот. Гэта выпраўляюць ін'екцыямі калагену. Я ўжо сабрала каля 30 фунтаў у тваёй лядоўні». «Якога ж памеру яны будуць?» – спытаў я. «Баюся самой працэдуры», – сказала Марла. «Гэта тое ж рэчыва, з якога мы рабілі мыла», – кажу я Тайлеру ў імпале. Пасля таго, як сілікон прызналі шкодным для касметычных працэдур, пачалі выкарыстоўваць калаген. Марла растлумачыла, што танны калаген робяць з запрацаванага каровянага тлушчу, але ён выводзіцца арганізмам праз паўгода. Самы лепшы калаген з уласнага тлушчу, такі трымаецца даўжэй. Пакеты ў маразілцы – гэта калагенавы фонд Марлы. Кожны раз, калі ў яе маці назапашваецца тлушч, яна яго адсмоктавае і пасылае дачцэ. У Марлы няма свайго тлушчу, а яе маці лічыць, што сваяцкі калаген прыжываецца лепш. Святло ліхтара прабіваецца праз шкло, і на шчацэ Тайлера вымалёўваецца «браць як ёсць». «А яшчэ павук можа адкласці яйкі пад скуру», – кажа Тайлер, «і лічынкі пачнуць прагрызаць хады. Вось якія жахі бываюць». Пасля гэтых слоў мой кураня з міндалём на смак як кавалак маці Марлы. І тут я зразумеў, што зрабіў Тайлер. Уся пакрылася маршчынамі. Я зразумеў, навошта ён паслаў шакалад. «Тэрмінова патрэбна твая дапамога». «Марла», – сказаў я, – «ты ж не хочаш глядзець у маразілку». «Што?» – перапытала яна. «Мы не ядзім чырвонага мяса», – тлумачыць Тайлер у імпале. «З курынага тлушчу выходзіць толькі вадкае мыла. Мы разбагацеем», – кажа ён. «Заплацім за кватэру». «Ты павінен сказаць Марле», – кажу я, – «інакш яна падумае, што гэта я». «Амыленне тлушчу – хімічная рэакцыя для якаснага мыла», – кажа Тайлер. «Курыны тлушч не падыходзіць». «Слухай», – кажа ён, – «у нас вялікі заказ. Трэба паслаць маці Марлы яшчэ шакаладу і фруктовыя кексы». Але я ўжо ведаю, нічога не выйдзе. Карацей кажучы, Марла зазірнула ў маразілку. Ну, не адразу, спачатку была невялікая бойка. Я спрабаваў перашкодзіць ёй, і яна выпусціла мяшок на падлогу. Ён парваўся, і мы абодва паслізнуліся на гэтай тлустай белай брыдоце, і нас ледзь не званітавала. Я схапіў Марлу ззаду за талію. Яе густыя чорныя валасы лезлі мне ў вочы. Я трымаў яе рукі і казаў, што гэта зрабіў не я. Гэта не я зрабіў. Не я. «Мая маці! Ты размазаў маю маці па падлозе!» «Трэба варыць мыла», – кажу я Марле ў патыліцу, «каб адмыць штаны, каб заплаціць за кватэру і адрамантаваць газ. Гэта не я зрабіў. Гэта зрабіў Тайлер». Марла крычыць: «Што ты вярзеш?» і вырываецца, пакінуўшы ў мяне ў руках сваю спадніцу. Я спрабую падняцца са слізкай падлогі, сціскаючы ў руцэ узорыстую індыйскую спадніцу Марлы. А Марла ў адных калготках і блузцы ў вясковым стылі
у туфлях на высокіх абцасах адчыняе маразілку і выяўляе знікненне калагенавага фонду. У маразілцы няма нічога, акрамя 2 старых батарэек ад ліхтарыка. «Дзе яна?» Я адпаўзаю назад. Мае ногі і рукі раз'язджаюцца на слізкім лінолеуме, а мая дупа чэрціць на бруднай падлозе чыстую паласу, што сыходзіць прэч ад марлы і лядоўні. Я закрываю вочы спадніцай, каб не бачыць твар марлы, калі скажу ёй праўду. Праўду. Мы зварылі з яе мыла, з маці марлы, мыла. Мыла? Мыла. Варыш тлушч, дадаеш шчолач, атрымліваеш мыла. Калі марла пачынае вішчаць, я кідаю ёй у твар спадніцу і ўцякаю. Слізгаюся, падаю, устаю і зноў уцякаю. Марла носіцца за мной па першым паверсе, чапляючыся за касякі, адштурхоўваючыся рукамі ад падаконнікаў, каб не ўрэзацца ў сцены, слізгаецца, падае, пакідае тлустыя, брудныя адбіткі на шпалерах з кветкамі, уразаецца ў драўляныя панэлі, устае і зноў бяжыць за мной. Яна крычыць: «Ты зварыў маю маці!» Але гэта Тайлер зварыў яе маці. Марла крычыць, адстаючы ад мяне ўвесь час на паўкроку. Гэта Тайлер зварыў яе маці. «Ты зварыў маю маці!» Уваходныя дзверы ўсё яшчэ адчыненыя. У іх я і выскачыў, пакінуўшы Марлу за плячыма. На бетонным тратуары мае ногі ўжо не раз'язджаліся, і я кінуўся наперад з усіх сіл. Я бег, пакуль не знайшоў Тайлера, альбо Тайлер не знайшоў мяне. І я расказаў яму, што здарылася. Мы сядзім з Тайлерам, у кожнага ў руцэ па пляшцы піва. Ён на заднім сядзенні, я на пярэднім. Нават зараз Марла, напэўна, ўсё яшчэ носіцца па дому, раскідваючы старыя часопісы, і называе мяне казлом і капіталістычным вырадкам. Паміж мной і Марлай ноч, дзе на кожным куце цябе чакае альбо меланома, альбо ядавітае насякомае, альбо драпежны вірус. Лепш заставацца там, дзе ёсць. Калі маланка б'е ў чалавека, кажа Тайлер, яго галава абвугліваецца да памеру бейсбольнага мяча, а зашпілька на ягоных штанах расплаўляецца. Я цікаўлюся, ці дайшлі мы да кропкі сёння. Тайлер адкідваецца назад і пытаецца: «Калі б Мэрылін Манро была яшчэ жывая, чым бы яна займалася?» «Спакойнай ночы», кажу я. Адарваны плакат звісае з столі, і Тайлер кажа: «Чаплялася б з авечка труны».